Чаго хоча Лукашенко за Калеснікаву і Бабарыку? Што сабе дазваляе Наталья Пяткевич, а таксама хто выступіць супраць Сергея і Святланы Тихановскіх і што за анамалія здарылася ў беларускіх банках? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Многія беларусы сёння раніцай праверылі баланс сваіх картак і злавілі сапраўдную паніку, бо ў айчынных банках адбыўся маштабны збой, і з рахункаў простых людзей без дай прычыны пачалі знікаць грошы. Кліенты масава скардзіліся на дзіўныя спісанні, у кагосьці раптам знікла 200 рублёў, а ў кагосьці ўсе 2000. У некаторых на балансе ўвогуле ўтварыўся мінус. Такая ж беда адбылася і ў часткі кліентаў Белаграпрамбанка і Белінвестбанка. Банкаўскае кіраўніцтва супакойвае і кажа, што гэта быў праграмны збой у працэсінгавым цэнтры. Абяцаюць усё паправіць і аднавіць правільныя балансы на картках цягам дня. Цытата: «Грошы нікуды не зніклі, ніхто іх не скраў. Усё будзе добра, мы ведаем, як выправіць праблему». Віцэ-прэм'ерка Наталья Пяткевич працягвае троліць Лукашэнку. Пакуль ён абураецца замежнымі брэндамі і заклікае беларусаў купляць сваё, яго любімая чыноўніца гэтай загады ігнаруе. Жакет ад Гуччі для ўдзелу ва інаўгурацыі Лукашэнкі, хустка і рэмень Гермес для паездак па рэгіёнах. На фоне іншай номенклатуры ў тыповых гарнітурах яе стыль заўважна вылучаецца. А на свяце ў Александрыі 5 ліпеня чыноўніца з'явілася ў блузе ў матылькі. Гэта зноў не пінскі трыкатаж, а амерыканскі бренд Alice Plus Olivia. Каштуе такая блуза каля $300. На зніжцы можна знайсці за 260. Сярод прыхільніц бренду актрысы Анджеліна Джолі, Дакота Фаннінг і Дру Бэрримар. І, як цяпер вядома, беларуская чыноўніца Наталья Пяткевич. Чаго хоча Лукашенко за вызваленне Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі? Пасля выхаду на волю Тихановскага прадстаўнік Лукашэнкі намякае на вызваленне і іншых вядомых вязняў. Гаворка пра адыёзнага Юрыя Васкрасенскага, чыімі вуснамі рэжым часам агучвае тое, што не можа сказаць афіцыйна. Цяпер Васкрасенскі пагаварыў з праваабаронцам Леанідам Судаленкам і назваў умовы ўлады. А таксама адкрыта заявіў, што Лукашенко адпусціць Бабарыку, Калеснікаву ці Бяляцкага только в обмен на важные для себя плюшки. Вы же понимаете, что если режим захочет, каждый может там бесконечно сидеть. Так 400 человек уже вышло. А где в ответ хоть какая-то плюшка, как я говорил в этом интервью? Дайте плюшку. Откройте небо для белорусов. Дайте разрешение на провоз калия. Ну так може зараз американці, напевно, привезли плюшки американцы, паколькі Сергей Тихановский вышел. Вот это же, напевно, есть какие-то... Они привезли, я же вам сказал, это была политическая предоплата. Они привезли обещание, что привезут плюшки. А плюшек пока нет. Вот будут плюшки, перейдем тогда к следующему этапу. Васкрасенскі просіць не лічыць яго слова афіцыйнай пазіцыі беларускай улады, але настойвае, што Лукашенко гатовы да самых нечаканых крокаў, але толькі пры ўмове, што яго патрабаванні выканаюць. Тым часам новым ворагам Сергея Тихановскага стаў стары апанент Александра Лукашэнкі. Зянон Пазняк перайшоў на абразы, каментуючы паводзіны Тихановскага, і нават назваў таго істотай. Маўляў, амерыканцы прасілі быць пацішэй, бо ідуць працэсы вызвалення астатніх вязняў, а Тихановскі не толькі не маўчыць, а зусім наадварот. Цытата Пазняка. За гэты час істота тарабаніць увесь час, нават сказала, што Лукашенко будзе садзіць на кол. Вы разумееце, якая тут падачка для Лукашэнкі? Амерыканская дыпламатыя хутчэй за ўсё возьме паўзу. Вязні будуць сядзець. Канец цытаты. А Іван Краўцоў, прадстаўнік штаба Віктара Бабарыкі, жорстка выказаўся па той жа тэме, але ўжо пра Святлану Тихановскую. У эфіры Белсату ён назваў заявы Тихановскай крывадушнымі і раскрытыкаваў падыходы да вызвалення палітвязняў. Маўляў, з аднаго боку офіс Святланы Тихановскай кажа, што просіць ЗША паспрыяць вызваленню палітычных і нібыта сам удзельнічаў у гэтым працэсе, а з другога Тихановская заяўляе, што, маўляў, візіт Кіта Келага быў дарэмны і што нельга нармалізаваць вызваленне людзей праз такія візіты і кантакты.
Страшныя пагрозы міністра. Сёння ў Мінску прайшла вялікая сустрэча медыкаў з чыноўнікамі. Уладу прадстаўлялі Наталья Качанова і міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Апошні прыгразіў прысутным губазікам. Маўляў, цяпер ідзе актыўная барацьба з карупцыяй, таму ў выпадку нейкіх парушэнняў чакайце сілавікоў. Таксама Кубракоў расказаў медыкам, як добра ім жывецца і павучыў іх працаваць. Цытата з афіцыйнай справаздачы. Іван Уладзімірович звярнуў увагу на замацаванне кадраў на месцах, клопат кіраўніцтва падначаленых, забеспячэнне іх жыллём, падтрымку, матывацыю і аказанне усялякага садзеяння маладым спецыялістам, а таксама адзначыў неабходнасць уважлівага абыходжання з грамадзянамі і аказання ім своечасовай меддапамогі. Пакуль міністр унутраных спраў лечыць медыкаў, яго сілавікі развілі страшную актыўнасць. Сітуацыя вось у чым. Да канца гэтага года скончыцца 5-гадовы тэрмін даўніны паводле крымінальнага артыкула 342 удзел у пратэстах. Менавіта па ім масава судзілі беларусаў, якіх змаглі апазнаць па фота ці відэа з верных маршаў. Але калі пройдзе 5 гадоў і чалавек не будзе абвешчаны ў вышук, то пакараць яго па гэтым артыкуле будзе нельга. І цяпер Міністэрства ўнутраных спраў паставіла перад сваімі супрацоўнікамі новую задачу – максімальна ўзмацніць пошук і затрыманне пратэстоўцаў. Пра такі загад распавяла парталу «Зеркало» суполка былых сілавікоў «Белпол». Па словах белполаўцаў, цяпер сілавікі ў Беларусі працуюць практычна без выходных, каб прыйсці да кожнага, хто хоць неяк засвяціўся ў 2020 годзе. Прычым ёсць яшчэ адзін загад – максімальна хаваць павелічэнне рэпрэсій. Таму цяпер няма ніякіх відэа ці інфармацыі ў адкрытых крыніцах і прапагандзе. Любыя уцечкі інфармацыі ўспрымаюцца сілавікамі максімальна нервова, бо гэта можа парушыць планы Лукашэнкі па нармалізацыі адносін з амерыканцамі. Такую жудасную актыўнасць сілавога блока ўскосна пацвердзілі і праваабаронцы. Яны адзначаюць, што ў апошнія месяцы вырасла колькасць прысудаў менавіта па 342 артыкуле крымінальнага кодексу, а апошнія 2 тыдні суды па гэтым артыкуле пастаўленыя практычна на канвеер. У беларускіх банках яшчэ адна анамалія. Звычайна беларусы купляюць у абменніках больш валюты, чым здаюць, але чэрвень стаў нечаканым выключэннем, і насельніцтва прадало банкам на 233,5 мільёны даляраў больш, чым купіла. Як адзначае партал «Зеркало», на фоне росту заробкаў і рэальных даходаў падобныя паводзіны людзей выглядаюць нетыповымі. Аднак варта рабіць папраўку на інфляцыю і рост цэнаў, якія апошнім часам заўважна паскорыліся. Стала вядома, што стаіць за страшным рашэннем былога лукашэнкаўскага чыноўніка. Днямі стала вядома пра гібель Уладзіміра Троіцкага. Былы дырэктар аршанскіх заводаў адсядзеў за карупцыю, а пасля нечакана пайшоў ваяваць на баку расійскіх акупантаў і быў забіты ўжо праз 2 месяцы. Цяпер пра асобу Троіцкага падрабязней расказаў бізнесмен Александр Кныровіч. Ён таксама быў асуджаны па эканамічным артыкуле і адбываў пакаранне ў адной калоніі з Троіцкім. Кныровіч згадвае экс-чыноўніка як інтэлігентнага і разумнага чалавека з выдатнай адукацыяй, які, аднак, быў упартым прыхільнікам рускага свету. Прычым, калі тэрмін Троіцкага амаль скончыўся, на яго завялі яшчэ адну крыміналку і дакінулі яшчэ 3 гады за кратамі. На волю чыноўнік выйшаў у студзені 23 года, але так і не змог знайсці працу ў роднай Оршы, таму падаўся ў Расію на заробкі. Спачатку Троіцкі сапраўды дасылаў грошы сваёй сям'і ў Беларусь, а пасля раптам знік. Як высветлілася цяпер, бо зрабіў свой страшны выбар запісацца ў акупанты. Фінал такога рашэння, як вядома, быў хуткім і сумным. Прычым Кныровіч запэўнівае, што каб чыноўнік змог знайсці хоць якую працу пасля калоніі, то ўсё скончылася б інакш. Цытата. «Гэта было ад адчаю, ад немагчымасці забяспечыць сябе і сям'ю. Я бачыў шмат розных людзей у калоніі. Наконт некаторых сказаў бы, што яны гатовы пайсці забіваць кагосьці, але гэта быў абсалютна не такі чалавек». Канец цытаты. На вядомага беларускага артыста завялі крымінальную справу. Лідар гурта «Палац» Олег Хаменка быў затрыманы яшчэ ў чэрвені, і цяпер стала вядома, што суткамі ўсё не скончылася. На артыста распачатая крымінальная справа за супрацоўніцтва з незалежным беларускім медыа, якое знаходзіцца ў спісе экстрэмісцкіх фармаванняў. Невядома, які канкрэтна артыкул інкрымінуецца Хаменку, але звычайна ў такіх сітуацыях можа пагражаць як хімія, так і калонія.
Лукашэнкаўцы працягваюць ставіцца да беларусаў як да нейкай дурной масы, з якой можна рабіць што хочаш. Цяпер адзначыліся Рыгор Азаронак і Андрэй Мукавошчык. Яны вырашылі абмеркаваць праваслаўнае свята – Дзень Пятра і Феўронні, які адзначаецца 8 ліпеня. Раней гэтае свята спрабавала папулярызаваць старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова, як айчынны аналаг Дня Святога Валянціна. Чыноўніца прапаноўвала ў Дзень Пятра і Феўронні больш настойліва распавядаць пра традыцыйныя каштоўнасці, каб такім чынам знізіць сярэдні ўзрост уступлення ў шлюб. Праўда, беларусаў такая ідэя не вельмі зацікавіла, і цяпер свой варыянт вырашэння дэмаграфічных праблем прапанавалі Азаронак і Мукавошчык. Вырубайте свет и интернет в городе, и в этот день, через 9 месяцев рождается гораздо больше детей, чем в другой день, когда света и интернета было вдоволь. Но это нельзя часто повторять. Привыкание возникает. Нагадаем, што дачка Мукавошчыка многія гады жыве і працуе ў ЗША, а з яе маці прапагандыст даўно развёўся. А ў Азаронка, які пастаянна хвалюецца пра традыцыйныя каштоўнасці, няма ані жонкі, ані дзяцей. Прычым на гэтым яны не скончылі. Днямі маладая беларуска выклала свой крык душы ў садсеткі. Яна адвучылася на медыка і цяпер чакае размеркавання ў вёску. Там дзяўчына без вопыту будзе адзіным урачом, а звольніцца немагчыма цягам 5 гадоў. Беларуска ў слязах назвала гэта рабствам, і прапаганда такое не прапусціла. Мукавошчык і Азаронак у сваім стрыме абразілі дзяўчыну і вырашылі, што такі зварот рэальным быць не можа, толькі за грошы ворагаў. У меня стойкое ощущение, что, возможно, это нереальный, выпускник-медик, а кто-то в Польше, как мы это видели. Либо тут 3 варианта. Да. Либо это реально, это самый реальный человек, тогда я бы сказал, что это просто дура дурой. Сейчас объясним с Григорием. Мы сейчас это все обсудим, да. Это может быть человек, который делает это за деньги, за крипту, по заданию беглых медиа из-за рубежа. Тогда она не только дура дурой, но уже и враг врагом. Да? Ну и, наконец, это может быть вообще фейковый персонаж, которого нет на самом деле, или которая не врач, или, как эти актрисы, которые они на Украине, это же было, да? И у нас-то был наставники ходили. Да, Потом оказалось, что это купаловская массовка. Мінчук абурыўся тым, што былая жонка захацела пакінуць яго прозвішча пасля разводу і нарабіў бяды. Мужчына так разлаваўся, што проста падчас судовага пасяджэння аб скасаванні шлюбу схапіў пашпарт сваёй былой і парваў яго. Але ж пакрыўджаны муж не ўлічыў, што закон карае такія дзеянні вельмі сур'ёзна. Цяпер яго чакае яшчэ адзін суд, бо на мужчыну заведзеная крымінальная справа за наўмыснае знішчэнне чужога пашпарта. За гэта прадугледжанае пакаранне аж да 2 гадоў пазбаўлення волі. Дикая гісторыя ў Шчучыне. Там скончылася бядой папойка дарослага мужчыны са сваім 20гадовым пляменнікам і яго сябрам. Як звычайна, падчас застолля ўспыхнуў канфлікт, і маладзёны жорстка збілі гаспадара дома. Прычым свае дзеянні яны здымалі на тэлефоны. Пасля, каб пахваліцца, юнакі скінулі тое відэа сябрам і селі піць далей. Толькі праз суткі, увечары наступнага дня, яны зразумелі, што гаспадар хаты не жывы, і самі выклікалі хуткую дапамогу. Па выніку цела забралі ў морг, а юнакоў у міліцыю. На іх завялі крыміналку за забойства з асаблівай жорсткасцю, якое здзейсніла група асоб. За такое пагражае ад 8 до 25 гадоў калоніі, пажыццёвая ці нават расстрэл. Унікальная знаходка пад Мінскам. На раскопках гарадзішча на Менцы знайшлі фрагмент амфары з рунай. Такая руна называлася Эйвас і сімвалізавала вядомую германцаў магічнае дрэва. Яна магла служыць у якасці абярэгу. Дагэтуль на Беларусі былі знойдзены адзінкавыя прыклады рунічных надпісаў. І калі фрагмент посуду з гарадзішча на Менцы з'яўляецца часткай амфары, тыпу пасудзін, вядомых з часоў старажытнай Грэцыі да Візантыйскай імперіі, якія прасціраліся да паўночнага прычарнамор'я, то гэта важны нюанс. Бо гэта яшчэ адзін прыклад таго, што Беларусь была рэгіёнам, дзе перасякаліся 2 цывілізацыі – грэчаская і вікінгаў. Гісторыя вакол прыгожага поля з кветкамі скончылася міліцыяй і публічнымі выбачэннямі. Сітуацыя наступная. Беларуска расказала ў садсетках, што пад Салігорскам ёсць поле з васількамі, куды людзі прыязджаюць фатаграфавацца. Але дзяўчына папярэдзіла, што каля поля дзяжурыць міліцыя і штрафуе наведвальнікаў. У выніку гэты пост дайшоў да сілавікоў, і яны спачатку паведамілі, што факты ўзаемадзеяння міліцыі аматараў зрабіць эфектныя фота ў васільковым поле сапраўды мелі месца, але штрафаў нікому
нікому не выпісвалі. А затым сілавікі падобна звязаліся і з той блогеркай, бо цяпер дзяўчына апублікавала пост з выбачэннямі за публікацыю непраўдзівай інфармацыі. Вось такие навіны. Подписывайтесь на канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.